добрый, шановное панство! Колішняе мястэчка, а сёння гарадскі пасёлак Обаль. А знаходзіцца Обаль у Шумілінскім раёне Віцебскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. У старажытнай беларускай мове вось слова «обаль» азначала цалкам, поўнасцю, усё без астатку. Ну, казалі, вось прадаў зямлю бортную Обаль. Гэта значыцца ўсё без астатку з канцамі. Ну, відаць, адсюль і назова Обаль. Вось ад гэтага слова, што мусіць гэтае паселішча з'явілася на чыёйсьці зямлі, ну, цалкам сваёй уласнай зямлі. Ну дык што, хадземце знаёміцца з гэтым паселішчам Обаль. Наперад! Ciężka dumku dumaje об swoich synów. Zina pada roczny hol, jeszcze jasny świat, что смылил с дороженьки загубивший syna. Zaświeci mnie zoreńka, zaświeci jaśniej ty, synok mój. Бедная, сумная лява окна, долю нашу ведаешь, зоронька родна. Тата спит под горкою, думала в яще, лишь хоть сыну зоронька, засвяти Ранее, вось, паважанае панство, слово «обаль» часто ўжывалі вось, пры размове. Ну, вось, напрыклад, калі хлапец, бывала, калісь хацеў пацалаваць дзяўчынку, то яна яго пыталася: на обаль? Ну, значыцца, на заўсёды, навечна мы з табой пасля гэтага разам будзем, не падманеш? Ну, вось, слово «обаль» выйшла з ужытку, а падман застаўся. Ну, я не пра гэта, паважанае панства. А пра паселішча гэтае Обаль, а яно вельмі старажытнае і мае глыбокія карані. Вось гэтае паселішча Обаль, яно, паважанае панства, вось у летапісах узгадваецца яшчэ ў 16 стагоддзі, і тады Обаль уваходзіла ў, значыцца, склад полацкага ваяводства. У 1522 годзе рабілі апісанне полацкай зямлі. Ну і там вось зрабілі такі запіс, што тры браты, Фрыдрых, Ян і Васіль Епімахавы, маюць, значыцца, айчызны дворац на Обелі. І маюць там 4 дымы, і людзі з гэтых дымоў павінны аддаваць ім 1/4 частку збожжа за год. А яшчэ гэтыя людзі павінны даглядаць за мастамі на рэчцы Обаль і Чарніца. Ну, вось такія першыя ўзгадкі пра гэтае паселішча Обаль. І з тых запісаў, паважанае панства, яшчэ, значыцца, вядома тое, што вось братам гэтым Епімахавым не ўся вёска Обаль належала, а толькі палова яе. А другая палова вёскі Обаль тады належала, значыцца, гарадзецкаму праваслаўнаму манастыру святога Міхала. І вось сяляне з той часткі Обалі, што належала манастыру праваслаўнаму, павінны былі на манастыр даваць капу грошай шырокіх і 2 пуды мёду. Калі тут была збудавана самая першая праваслаўная царкоўка, паважанае панства, то асабіста мне невядома. Мне вядома, што ў 1843 годзе вось тут была збудаваная драўляная царкоўка праваслаўная, а ў 1907 годзе да той царкоўкі тут была прыбудавана яшчэ і званіца. Ну, але на вялікі жаль, да нашых дзён той твор народнага дойлідства не захаваўся. Ну і вось калі прайшлі гады ліхалецця, то мясцовыя жыхары пад праваслаўную царкоўку прыстасавалі звычайную хатку
і ёй моляцца Богу. І асвяцілі гэту царкоўку, вось, які папярэднюю у гонар святого Ануфрія. Ну і вось на сённяшні дзень тут насупраць праз рэчку будуецца у Обалі і новая праваслаўная царква. Ну, як я ўжо казаў, першымі уладарамі Обалі гэта былі браты Епімахавы. А пасля іх тут уладарылі шляхцічы польскія. А пасля польскіх шляхцічаў гэтых кіраваў Обаллю Пятро Война. І вось ён прадаў Обаль Федэрыку Вятрынскаму. А сын гэтага Федэрыка Вятрынскага у 1615 годзе Обаль прадае Ганне Грабніцкай. І вось з таго часу больш за 200 гадоў Обаль была ўласнасцю шляхцічаў Грабніцкіх. Грабніцкія, паважанае панства, яны паходзяць са старажытнага шляхецкага роду герба Астоя. Ну і свой род, значыцца, яны вядуць ад Якова Грабніцкага, які прыбыў вось сюды да нас, на Беларусь, ну, у Вялікае княства Літоўскае, яшчэ ў 1550 годзе недзе з Польшчы. Ну і вось тут у нас Грабніцкія падзяліліся на 3 лініі. І вось гэтая лінія, што жыла тут у Обалі, яна мела падвойнае прозвішча – Дактаровіч Грабніцкія. І вось пры Дактаровіч Грабніцкіх гэты маёнтак Обаль стаў адным з найбуйнейшых прыватнаўласніцкіх уладанняў Шуміліншчыны. У паноў Грабніцкіх, паважанае панства, тут была вельмі добрая, файная гаспадарка, якой яны умела кіравалі і з якой мелі вельмі добры прыбытак. Тут яны здабывалі гліну,
Тут яны збудавалі цагельню, выраблялі цэглу і продалі. Тут у іх стаяў бровар для рэчкі, значыць, такі пазней перарос у вялізны спіртусовы завод, якім карысталіся і наступныя гаспадары пасля Грабніцкіх. Па гэтай вось рэчцы Обаль Грабніцкія сплаўлялі лес. Вось у Двіну і ў Балтыйскае мора, на Рыгу, на Кёнігсберг, ну, які сёння завуць Калінінградам. Ну, а вось у нас, у Вялікім княстве Літоўскім, дарэчы, называлі гэты горад Крулявец. Вось туды па рэчцы гэта і сплаўлялі лес паны Грабніцкія. Коли es vēlos visa man ir gana, debes un zeme un saule mūžam mana. Atveru acis, balta gaisma lejas, izstiepiu roku, tāle visur smējas. У Грабніцкіх, пажаны панства, тут вельмі шмат у Обалі было розных гаспадарчых будынкаў. Тут жа у іх у маёнтку працавала больш за 100 чалавек, уяўляеце? Тут вось ткалі у маёнтку гэтым вельмі прыгожыя абрусы вось з арнаментам. Тут у маёнтку Обаль ткалі габелены. Тут шылі абутак вось з воўчых і лісіных скур. Грабніцкія тут займаліся паляваннем, і тут яны гадавалі і вырошчвалі на продаж паляўнічых сабак розных парод. А вось у гэтым будынку, это флігель галоўны, значыцца, у ім тут яны вырошчвалі і гадавалі паляўнічых птушак. Вось, для сябе і на продаж. Займаліся вось Грабніцкія тут, пажанае панства, і конегадоўляй. Тут у іх, значыцца, было недзе каля 100 пародзістых кабыл і жарабцоў. Тут у іх былі вельмі прыгожыя 2 стайні стаялі. Ну і в адной з іх яшчэ за савецкім часам была больніца, быў інтэрнат. Ну і стаяў будынак. Але вось гады 3-4 назад прыехалі сюды нейкія, кажу, з Полацка і разабралі гэты старажытны будынак на цэглу. Калі Ганна Грабніцкая на пачатку 17 стагоддзя набыла вось Обаль, а то невядома, быў на той час тут нейкі панскі дом ці не, можа быў, а можа і не, Бог яго ведае, сёння пра гэта ніхто ўжо нічого не скажа. Вядома толькі тое, што Грабніцкія збудавалі тут свой дом. І дзеля гэтага нават запрасілі сюды з Францыі архітэктара, вось француза. Ну і той збудаваў ім аднапавярховы мураваны дамок са скляпеннямі, значыцца, з гонтавым дахам. Ну і сцены, кажуць, у гэтым дамку былі ажно на метр таўшчынёю. Калі Грабніцкія разбагацелі, пажанае панства, тады побач са старым палацам, які стаяў недзе вось тут, пачалі будаўніцтва новага палаца вось гэтага. І гэты палац вось пачаў будаваць на пачатку 19 стагоддзя Станіслаў Грабніцкі. І вось на першым паверсе гэтага палаца была вельмі цікавая бібліятэка. Яе збіраў Эдвард Грабніцкі. І ў фондах гэтай бібліятэкі тут у Обалі знаходзіўся статут Вялікага княства Літоўскага. І вось у гэтым палацы яшчэ была вельмі прыгожая паркетная падлога. Яна была зроблена па індывідуальным заказе Грабніцкіх з розных парод дрэў.
І вось што цікава, што ў кожным пакоі гэтага палаца быў розны малюнак на паркеце. На другім паверсе, паважанае панства, тут было вельмі шмат розных пакояў. І адзін з гэтых пакояў зваўся канарэйкавы пакой. У ім разводзілі канарэек у гэтым пакоі, а пасля разводзілі тут ружы. Ну і тут на другім паверсе вось былі значыцца, сталовая, спальня гаспадароў і дзіцячы пакой тут знаходзіўся, дзе спалі дзеткі, да якіх па вечарах вось прыходзіла матуля, каб паспяваць ім калыханку. Калі ў 1917 годзе сюды ўвайшлі бальшавікі, то яны, канешне, пачалі наводзіць тут свае парадкі. Ну і ў 1920 годзе сюды прыехала камісія па ахове даўніны. Была тады створана такая з Полацка. Ну і яны ў пратаколе запісалі, што ў палацы амаль усе дзверы і вокны павыбіваны, акрамя тых пакояў, дзе жывуць людзі. У ванных пакоях некаторых трымаюць свіней яны. Ну, але не гледзячы ні на што, на ўсе гэтыя пашкоджанні, палац мае вялікую мастацкую каштоўнасць, бо захаваліся на сценах цудоўныя мастацкія роспісы, ляпніна захавалася, каланада ў сярэдзіне. І вось на гэта звярнулі ўвагу і ў палацы, значыць, зрабілі школу для сельскай моладзі. Пасля Другой сусветнай вайны ў гэтым палацы быў дзіцячы дом. А пазней тут зрабілі мясцовую школу. Ну, а калі збудавалі новую школу, то палац быў перададзены заводу керамічнаму мясцоваму, тут быў інтэрнат. Ну, і вось уявіце, што яшчэ 15 гадоў назад гэты палац быў цэленькі. У ім жылі людзі. І вось уявіце сабе, што зрабілі з палаца цудоўнага за 15 гадоў. Ну, што тут можна сказаць? Ёсць у мяне, канешне, пару хорошых ёмкіх слоў, але прамаўчу. Часам сум душу мою кране, броится штодзень спавіты сном, што не для мяне, не для мяне. Гэты дзень смяецца за вакном, як тады балюча мне глядзець на пусты стары забыты дом. Больш яму агнямі не зіхцець, цемру разрываць Вось ад палаца гэтага ідзе падземны ход, ён ідзе пад рэчкай Обаль і выходзіць на тым беразе далёка. Гэта распавялі мне мясцовыя жыхары. А яшчэ яны мне расказалі, што каля палаца тут ляжалі калісьці львы. Ну, не сапраўдныя, а скульптуры львоў. Ну і вось нехта пусціў чутку, што пад адным з львоў схавана золата. Ну, праверылі пад адным, няма. Праверылі пад другім, таксама няма. Тады нехта сказаў, што золата ў сярэдзіне у львах гэтых. Ну і каб гэтыя львы не распілавалі, як знакаміты кінагерой Шура Балаганаў гіры, то гэтыя львы, значыцца, скульптуркі, забралі на тэрыторыю керамічнага завода. І вось завод керамічны гэтых львоў панскіх прыюціў, каб яны нікуды з Обаля не збеглі. Вакол палаца быў закладзены цудоўны парк. І вось у гэтым парку была вельмі прыгожая водная сістэма. Тут у сажалках разводзілі чырвоных карпаў. Тут вакол стаялі
альтанкі. І тут вось у гэтым парку была капліца-пахавальня роду Грабніцкіх. Ну і яна была знішчана адразу з прыходам сюды савецкай улады. Ну і я вам скажу, што вось доўга што ў гэтым парку тут ляжалі надмагільныя помнікі вось Станіслава Грабніцкага і ягонага сына Канстанціна Грабніцкага. Ну, гэтыя помнікі даўно ўжо зніклі, да я скажу, што ад парка Обальска на сённяшні дзень уже амаль нічога не засталося. Шляхцічы Грабніцкія, паважаныя панства, яны былі не апошнія ўладары вось гэтага маёнтка обальскага. У 1886 годзе яны, па невядомых мне прычынах, пачынаюць распрадаваць свае вось землі, дробным землеўладальнікам. І вось палац, парк, крышку зямлі тут, лесу у Грабніцкіх набываюць Метэце фон Дайнерштейны. Пасля фон Данейштэрнаў палац стаў уласнасцю фон Амбургераў, вось, немцаў па паходжанню. Ну і фон Амбургеры, яны жылі ў Санкт-Петербургу. А тут у Обалі была ў іх летняя рэзідэнцыя. Сюды яны прыязджалі летам для адпачынку. Ну а калі да ўлады прыйшлі бальшавікі ў 17 годзе, то фон Амбургеры былі вымушаны пакінуць і Санкт-Петербург, і Обаль, і з'ехалі ў Германію. Ну, але вось у Обаль, кажуць, яны яшчэ вярталіся амбургеры. Яны вярталіся сюды падчас Другой сусветнай вайны. І вось яны, дарэчы, неаднойчы наведавалі вось гэты будынак. Гэты будынак быў пабудаваны падчас Другой сусветнай вайны немцамі. І тут знаходзілася калісьці нямецкая камендатура.
Мястэчка Обаль, паважанае панства, ну, пачало разрастацца, калі тут у другой палове 19 стагоддзя пролегла вось чыгунка Дынабурска-Вітебская. Ну і пад канец 19 стагоддзя тут была вінакурня, млын вадзяны, дравесна-хімічны завод. Ну і под конец 19 стагоддзя у мястэчку Обаль нарадзіўся Сергей Миколаевич Вышалескі. Гістарычная даведка. Вышалескі Сергей Миколаевич. Нарадзіўся 1 лістапада 1874 года у мястэчку Обаль. Памёр 14 студзеня 1958 года. Беларускі эпізаатолог, акадэмік Акадэміі навук Беларусі. Скончыў Варшаўскі ветэрынарны інстытут. З 1906 по 1927 год працаваў у ВНК России. З 1928 года по 1930 у Витебскім ветэрынарным інстытуце. З 1931 года у ветінстытутах Казахстана і Москвы. Напісаў навуковыя працы па пытаннях барацьбы з інфекцыйнымі хваробамі жывёл, у тым ліку з чумой, сібірскай язвай, рожай, туберкулёзам, бруцэлёзам, запаленнем лёгкіх, буйной рагатай жывёлы і іншыя. Выявіў узбуджальнік інфекцыі энцефаламіэліту коней. Работы Вышалескага аб вывучэнні сапу коней сталі асновай для арганізацыі ЭССР мерапрыемстваў па ліквідацыі гэтай інфекцыі. Устаноўлены залаты медаль імя Вышалескага і стыпендыя яго імя для студэнтаў Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны. Шмат з якімі вось знакамітымі людзьмі звязана гэтае колішняе мястэчка Обаль. Ну, але я вам скажу, што аб усім распавесці за такі кароткі час проста немагчыма. Так што не крыўдуйце, калі што не так. Поспехаў, всё найлепшае і да новых сустрэч. Да пабачэння!